Ducha Świętego. Pan z wami. I z duchem Twoim. Drogie braty i siostry, witam Was na Świętej Mszy, na Eucharystii. Bardzo liczę nowy tydzień naszego życia i prosimy na ten tydzień, te nasze doświadczenie minulego tygodnia na Boży ołtar. Prosimy nasze życie, to, że my przeżyli, Bogu dziękuję. I ważne tak samo, jak my ten czas, tę Eucharystię przeżywali tu i teraz. Nie na minulym tygodniu, nie w tych duмках, które gdzieś może nas turbują, co będzie сегодня, jakoś tam wiedzieć, że to сегодня będzie na tym tygodniu, ale mianowicie postarali się tu być przed Nim, Jego poczuć, z Nim spotkać się i spotkawszy się z Nim, pójść mianowicie dalej przez życie. Na początku tej Świętej Mszy, stojąc w Bożej присутності, prosimy za nasze grzechy. Сповідаю się Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занепанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу, Найсвятейшему, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Niechaj zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, dowiedzie nas do życia wiecznego. Amen. Только ты
Помолимся. Świętую mszu celebruję za świętej pamięci pomierłym Elfredu. Божа, Ty uście nakazy światowa zakon, zasnował na любові до Ciebie i bliźnich. Дай нам силы завсёды выконваць Твою волю, каб мы могли досягнуть жыцця вечнага. Праз Пана наша, Єзуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог, праз усі веки вечные. Читание книги мудрости. Бязбожники казали самі собі: зробім пастку на справедливого, бо ён безкорисний для нас і противиться нашим учинкам, да карає нас у грахах супроть закону, винуватить нас у грахах супроть нашего виховання. Побачим ці правдивые слова ягоныя і праверим, што будзе прысконі ягоным. Бо калі справядлівы гэта Сын Божы, то Бог абароніць яго і вырве яго з рукі праціўнікаў. Праверым яго знявагаю і мукаю, каб пазнаць яго лагоднасць і выпрабаваць яго цярплівасць. Асудзім яго на ганебную смерць, бо, як ён кажа, паклапоціцца аб ім. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Підтримліває Пан моє життя. Підтримліває Пан моє життя. Урятуй мене, Боже, своїм ім'ям, і суди мене своєю моцай. Боже, почуй мою молитву, вислухай слови моїх вуста. Підтримливає Пан моє життя. Бо супроть мене повстали чужинці, шукають могутныя мого життя. Яны не мають Бога перед собою. Підтримливає Пан моє життя. Вось Бог допомагає мне, Пан підтримливає моє життя. Я доброхотно принесу Тобі ахвяру. Подякую Твоему имени, Пане, бо оно доброе. Підтримливає Пан моє життя. Читание послания святого апостола Якуба. Умилованные,
где заздрасць і сварлівасць, там бязладдзе і ўсякая ліхая справа. А мудрасць, якая прыходзіць звыш, найперш чыстая, потым міралюбная, лагодная, пакорлівая, поўная міласэрнасці і добрых пладоў, бесстаронняя, некрывадушная. А плод справядлівасці сеюць у спакоі тыя, хто чыніць спакой. Адкуль у вас войны і змаганні? Не інакш, як з прагненняў вашых, якія змагаюцца ў частках целаў вашых. Прагнеце, а не маеце, забіваеце і зайздросціце, і не можаце атрымаць, змагаецеся і ваюеце. Не маеце з-за таго, што вы не просіце. Просіце і не атрымліваеце, таму што дрэнна просіце, каб растраціць на свае прагненні. Гэта Слова Божие. Дякуємо Пану Богу. Бог покликал нас праз Евангелие для досягнения хвалы нашего Пана Иисуса Христа. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Marka. У той час Jezus i Jego uczni wyszli i проходили праз Галилею. И Jezus не хотел, как нехто ведал, бо учил своих учнів и казал им, что Сын Человечий отдадены будет в руки людей, и забьют Его, и забитую воскресне праз 3 дні. Але яны не разумели гэтых словаў, а спытацца ў Яго баяліся. Прыйшоў ён у Кафарнаву, калі быў у доме, спытаўся ў іх, пра што па дарозе вы разважалі? Яны маўчалі, бо па дарозе разважалі паміж сабою, хто большы. Сеўшы, ён паклікаў 12 і сказаў ім, калі хто хоча быць першым, няхай будзе з усіх апошнім і ўсіх слугою. Потым узяў дзіця, паставіў сярод іх і, абняўшы яго, сказаў ім, хто прымае аднаго з такіх дзяцей у маё імя, той мяне прымае. А хто мяне прымае, той не прымае мяне, але таго, хто паслаў мяне. Гэта слова Пана. Дорогі брати і сестри, слухаючи Божое Слово, zauważаем, czym больше мы слухаем, читаем, zauważаем, jak это Божие Слово розповідає нам про наше життя. Так само сьогоднішній фрагмент Євангелія Марка. Сьогоднішні події, які відбуваються у 2 місцях. Перше – це по дорозі ідуть учні з Єсусом, а друге – це у домі, у Кафарнаву. 2 такі моменти. Що відбувається по дорозі з учнями і Єсусом
Так само, что отбывается в этом доме. Мы только что послухали, спробуем увойти среди этих учнів, войти в этот дом, как убачить, что там отбывается згибель, так само, что это слово говорить нам про наше життя. Ісус з учнями вийшли і проходили праз Галілею. Ходять простые мясціны, дзе адкуль паходзілі апостолы, вучні Христа, дзе Ісус іх паклікаў, дзе яны пачулі «Ідзіце за мной», дзе яны ўбачылі позірк Єсуса Христа, які їх запрасіў, бо убачыў іх сэрца. Ісус не хацеў, каб нехта ведаў, што яны там праходзяць. Уже трохі дзіўна, чаму Ісус не хацеў. Далей чытаем, бо вучыў сваіх вучняў. Гэта быў час, калі Jesús асаблівым чынам прысвячае сваю увагу, слова, час менавіта сваім вучням, фарбуе іх сэрца. Хоча ім сказаць нешта важнае, тое, што не гаворыцца дзесьці на вялікую публіку, але гаворыцца ў нейкай атмасферы такой блізкай, інтымнай. Jesús хоча ім сказаць нешта вельмі важнае. Як читаем у Марка, яны гэтага не разумеюць ягоных словаў. Мало таго, яны баяцца у яго запытацца, перажываюць страх. Мы ведаем, што такое страх. Мы ведаем, як страх часамі можа спаралізаваць нас, не дазволіць прыняць нейкае рашэнне, увайсці ў нейкую сітуацыю. Розных рэчаў можа датычыць гэты страх, і знешніх, таксама унутраных. Можем бояться нечто стратить, некого стратить. Страх. Тое, што з'яўляецца перашкодай, таксама часто на дарозе даверу да Пана Бога. І яны баяцца. Чаму яны баяцца? Адкуль гэты страх? Ано менавіта ад таго, што яны чуюць з вуснаў Jesúsa Христа. Што асаблівага ім гаворыць Jesús? Сын чалавечы аддадзены будзе ў рукі людзей, яго заб'юць і забіты ў воскрэсныя праз 3 дні. Мы настолькі прывыкшы да гэтага слова, да гэтых падзей, што Jesús цярпеў, памёр, воскрес, што гэтыя словы, можа, нас ужо не заўсёды парушаюць. Давайте паглядзім на сітуацыю апостолаў, сітуацыю вучняў. Яны яшчэ ідуць за Jesúsам Христом. Ён іх паклікаў. Яны ўжо прайшлі нейкі кавалак шляху, яны ўжо дасведчылі нечага. А чаго дасведчылі? Але менавіта таго, што Jesús становіцца папулярны. Jesús становіцца папулярны. Это значыць, Jesús, які учыніў цуд в Кані Галілейскай, пайшла пагалоска пра яго. Jesús, які ўвайшоў у дом Сымона ў Кафарнаум і аздаравіў яго цешчу. Jesús, якога шукаюць тлуму людзей, памятаем, як Пётр прыходзіць, калі Jesús моліцца на гары адзін, говорить: «Пане, што тут робіш? Там цябе шукаюць людзі, пашлі туды». Jesús становіцца папулярны. Jesúsa шукаюць, Jesús знаны, а вучні найбліжэй Jesúsa. Це значить, што мы таксама становіцца папулярныя. Ім добра. Яны вось. І тут яны маюць вобраз Jesúsa вось такога. Jesúsa, за кім добра, за кім яны важныя, за кім яны хтосьці ў вачах іншых людзей. Яны блізкамі, сама блізка, яны найбліжэй Jesúsa. Jesús давярае ім пэўныя справы. Яны вось мы. І тут яны гэты вобраз Jesúsa, вобраз Бога, вот это самый образ Бога, Jesús корректирует. Jesús говорит, что Сын Человечий, это зворот Сын Человечий с пророков, это который обозначает Мессию. Сын Человечий отдадзены будзе ў рукі людзей. Сын Человечий отдадзены будзе ў рукі людзей. Яны ведаюць стары запавет вучні. Яны памятаюць Давіда, который пасля свайго граху стаіць перад выбарам. Ему пророк кажа: выбірайце, хочаш быць аддадзены ў справядлівасць Божую, ў рукі Божыя, ці хочаш быць аддадзены ў рукі людзей. Давід тады гаворыць: не, толькі не ў рукі людзей.
Я ведаю, што гэтыя рукі могуць зрабіць. Ведаю, да чаго здольныя рукі людзей. Ісус кажа, будзе аддадзены ў рукі людзей. Для іх вобраз гэтага папулярнага Езуса, з якім добра становіцца, як бы так борецца, калі ён мае быць аддадзены ў рукі людзей. Калі яго заб'юць, яго Езуса, то што будзе з намі? Ягонымі вучнямі. Калі мы маем падзяліць ягоны лёс, то это значыць, што і мы будзем цярпець. Можа, і нас заб'юць? Можа, і нас аддадуць у рукі людзей? Яны пачынаюць баяцца. Ім страшна. Яны перажываюць той этап свайго жыцця, калі яны яшчэ не гатовыя аддаць жыццё за Езуса. Прыйдзе той час, яны стануць апосталамі. Яны стануць гатовымі, аддадуць сваё жыццё ўсе як адзін. Але цяпер яны баяцца. Цяпер ім трудна прыняць тую праўду, што для Езуса трэба нешта страціць, што для Езуса трэба нешта пакінуць. Трэба часам цярпець, прыняць цярпенне. Таму яны не разумеюць гэтых словаў, яны не хочуць разумець гэтыя словы, яны баяцца. І да чаго вядзе гэты страх? Яны знаходзяцца ў дарозе і, як потым чытаем, па дарозе разважалі паміж сабою, хто большы. Беларускае тлумачэнне вельмі далікатнае. Яны што зрабілі? Яны пасварыліся паміж сабою. Хто большы? Хто важнейшы? Можам уявіць сабе сітуацыю 12 мужчын, можа, цяпер гэтым апосталы, святых іх уяўлялі, прадстаўлялі, сварацца паміж сабою, хто большы. Я большы, не я. Я важнейшы, по-мойму, будзе, так як я сказаў. Я буду каля Езуса сядзець, не я хачу каля Езуса. Пачынаюць сварыцца паміж сабою. Можна, конечно, так паглядзець, ай-яй-яй, якія апосталы, да? Пасварыліся паміж сабою. Сварыліся, менавіта, можна сказаць, такое, аля, глядзіце, гэты страх, ён нараджае эту агрэсію паміж імі. Яны баяцца, яны адчуваюць сябе неўпэўнена, што будзе, што гэта Езус гаворыць, і пачынаюць паміж сабой сварыцца. Прыйшоў Езус у Кафарнаум і быў у доме. Гэта быў Кафарнаум, это быў горад, дзе Езус выйшаў з Назарета, якісьці час жыў. Дом, пра якого сёння гаворка, гэта найпраўдападобней дом Пятра. Дом Пятра. Яны ўваходзяць у гэты дом, і Езус пытаецца ў іх, пра што вы там? Што там адбылося ў дарозе? І ў доме цішыня. Яны змаўчалі. Маўчалі, бо пасварыліся. Мы ведаем, маўчанне, калі пасваримся паміж сабой, правда? Знаем, што гэта такое. Ціхія дні. Маўчанне. Цішыня. Это не цішыня, это маўчанне. Цішыня, яна іншая, яна творчая. І што робіць в этой сітуацыі Езус, Сын Божий? Калі бачыць, што яны вось так, в такі спосаб, яшчэ не злэвен, сварацца паміж сабой, баяцца, не разумеюць. Езус, сеўшы, паклікаў 12, паклікаў, і зноў чарговы раз іх кліча: падыдзіце ж сюды да мяне, падыдзіце, сядьце каля мяне. І кажа, гэта важна вельмі, дарагія, што в этой сітуацыі Езус, які бачыць іх, вось такіх, ён іх не адкідвае. Ён не гаворыць цяпер, што калі вы пасварыліся, то ўсё цяпер вон. Не будзеце маімі вучнямі, будзеце маімі апосталамі, не маеце права цяпер да мяне тут набліжацца, не будзеце блізка мяне. Не. Езус кажа, клічай, падыдзіце да мяне яшчэ бліжэй. Зрабіце яшчэ адзін крок да мяне. Паслухайце, пачуйце мяне, зразумейце. Вельмі важна ў нашым жыцці таксама, калі чалавек часам адчувае некую сваю грэшнасць, я недостойны, я не пойду. Я пойду толькі тады, калі ўжо буду ідэальны, калі буду святы, тады пойду да касцёла. Не. Езус іх запрашае, кліча, прынимае іх такімі, якімі ёсць. Не гаворыць, што гэта не важна. Не гаворыць, што слухайце, але прынимае іх і вядзе іх далей. Калі хто хоча быць першым, няхай будзе з усіх апошнім і усіх слугою. Калі хто хоча быць першым,
Вони сварилися про те, хто перший. Хто хоче бути перший, то нехай буде такий, як я. Ісус стався слугою усіх. Ісус стався тим, хто віддав своє життя за всіх. Хай буде таким, як я, нехай мене наслідує. Черговий раз їх запрошаю на ту дорогу покликані, нехай служать. Ісус якби їм говорить, що покиньте це спор, покиньте це десь свою правоту, але служите. Хай буде слугою. Дорогие браты и сестры, этот дом Петра, это то есть знак нашего дома, наших домов, наших супольностей, наших семей. И часто там есть подобная ситуация для этих учнів, коли мы сваримся. Найчастей из неких таких причин неважных, часом важных, часом десь, так скажем, посварилися, помирилися, а часом эти раны живут вельми довго у наших серцях. З дітьми ми сьогодні розмовляли, що навіть часами по дорозі в костюм можемо посваритися, правда? Збираємося в костюм, а потім починаємо сваритися, правда? Діти там ось розказують про те, просто як можна посваритися, то я діти, і починається. Да? Я хочу це, мама каже це, і так далі. Самі більше, можемо, так само може бути. Ісус не відкидає, Ісус приймає, але показує нам цей шлях Його. Шлях, менавіта, де треба зміняти себе, як любити другого. Хтось сказав таку різницю, показав чоловіка духовного і тілесного. Духовний, каже, це той, який зміняє себе, як любити інших. А тілесний – це той, який зміняє постійно інших, як любити себе. Тобто, ось ця інтуїція. А потім бере дитя, откуда взялося дитя в цьому домі. Біблісти розважають, скажуть, що, можливо, це було дитя Петра, оскільки були у домі Петра. Ісус бере дитя, ставить їх, обіймає його, ось жест близькості, інтимності, і каже, припоминає їм тим самим, що важливо в житті. Припоминаю, що ви всі діти Божі. Це найважніше. Это чинить вас, можно сказать, важными. Это то чинить, что вас чинит ценными, каштовными. Открывайте это в себе. Не то есть внешнее, но это внутренняя каштовность, важность. То, як Бог нас бачить. Хто приймає одного з таких дітей, то ім'я мене приймає. Ісус Христос веде їх у глибиню, веде їх у серце. Веде, як менавіта у серці, вони дозволяли формувати цю поставу в учнях Христа, поставу служення, поставу любові один одному. Як же важна ця наука для нас, для наших сім'їв. Як сьогодні Святий Павел в другим читанні говорить про ті війни, які беруться, як чоловік хоче догодити своїм прагненням, своїм пожадливостям, хоче догодити війни. Сапраўды, войны туды нараджаюцца паміж людзьмі. Таму хочам вучыцца і слухаць Бога, хочам вучыцца і слухаць Езуса Христа і просім сёння Яго ласкі, Яго умацавання на нашай дарозе веры, на нашых, так само дарозе нашых адносінаў адзін з адным, адносінаў у нашых дамах, нашых сужэнскіх, адносінах з блізкімі людзьмі, дзе з дзецьмі, з бацькамі. Менавіта вчыцца этой цярплівасці, этой любові ад Ісуса Христа, этой паставы, стылю жыцця Ісуса Христа, якім ёсць служба. Хай добры Бог нам дапаможа. Амен. Веру у адзінага Бога. Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, всего башного и небашного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, с Отца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, светлого от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, праз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления зашел с неба
и утеловился от Духа Святого с Девы Марии и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, погодли Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов прийти в хвале, судить живых и померлых. и яко володарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отца і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонение і хвала, який промовляв праз пророков, веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один хрост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Нашого Небесного Отца, про посредництво Его умилованного Сына, взнесем супольные молитвы и просьбы. Молимся за святого Отця, каб його авторитет був моцною підтримкою для людей, які шукають правди. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за керівників нашої країни, каб вони керувалися принципами справедливості і добра. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за людей, які шукають правди, каб вони знайшли її у Ісусі Христі. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за християнські сім'ї, яким погрожає розвод, каб вони знайшли допомогу у Христі, який благословив їх суженство. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за військовців, каб, виконуючи свій обов'язок перед Отчиною, вони не забывалися про свої релігійні обов'язки. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, собраних у ім'я Пана, каб наша вера все більше мацовувалася і приносила тривалий і пригожий плон. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за святой памяти померлую Эльфреду, как добрый Бог принял ее владарство, избавленных у неба. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Довіряємо Пану Богу всі наші особисті інтенції. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Всемогутний, вічний Боже, вислухай наші молитви і допоможи нам виконувати Твою волю в щоденному житті. Раз Христа, Пана нашого. Аминь. Спел номер 108. Открой свое сердце на Святого Духа, и он порядится собою. Открой свое сердце на Святого Духа, и он порядится собою. Открой свое сердце на Святого Духа, и он порядится Молитеся, брати і сестри, как мною і вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутній. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам
і всьому костьолу святому. Милосердный Боже, ласкаво прими дары своего люду, и учини, как у найсвятейшем сакраменте мы отрымали ласки, яких сынов ним довером прагнем, праз Христа, Пана нашего. Пан з вами, І з духом Твоїм, Богу серце. узносим їх до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Боже. Табе мы жывем, рухаемся, існуем, і ў нашым зямным вандраванні заўсёды адчуваем Твою дабрыню і носім у сабе задатак вечнага жыцця. Бываючы першыя дары Духа, праз якога Ты воскресіў з мёртвых Езуса, мы спадзяемся атрымаць вечны ўдзел у пасхальнай таямніцы. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем, з радасцю усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Госанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Госанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму у еднасці з усім касцёлам, у першы дзень тыдня, калі Jesús Христос воскрес і спаслаў на апостолаў Духа Святога праз Христа, просім Цябе, усемагутны Боже. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Jesúsa Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Podobnym czynem po wieczeru wziął kielich, znów Tobie podziaku składając, podał swoim uczniom, każąc: bierzcie i pijcie z jego usie, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowiedzi, jaka jest za was i za mnogich będzie pralita dla odpuszczenia grzechów. To czynicie na moją pamięć. Это великая таямница веры. Отрешаем смерть свою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Wspominaючи śmierć z mертвых powstanie Twojego Syna, oferuję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia. Dziękuję, że uczynił nas godnymi, стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как всех нас, принимающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал платно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный во всем свете. Досконали его в любови разом с Папом нашим Францишком, Біскупом нашим Юзафом и всем духовенством. Пам'ятай так само про братов и сестер наших, які поснули в надію на воскрешення, про Альфреду і про всіх, хто Твоя ласка дійшов за наш світ.
дозволить убачить святого обличия Твоего. Просим Тебя, смилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел житті вічно. В єдності з Найсвятейшою Богородицею Панною Марією, святим Юзефом і Абранімком, со святыми апостолами и усими святыми, які спод веку подобалися Тебе, как з ними и мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего Иисуса Христа. С Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, раз усе веки вечные. Натримали Духа Святого, який нас учинив Божими дітьми, тому осміливаємося казати. Отче наш, который есть у небе, святится имя Твое, приди во царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкавость упокою дні наші, да поможи нам в милосердності Твоєї, как ми були завжди вольні від греху, і заховали до всілякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і прийшли збавцю нашого Ісуса Христа. Буду Твое благодарство и мощь и хвала навеки. Пане Ісус Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, спокій покидаю вам, спокій мій даю вам, прощу. Не зважай на грехи наші, на віру Костюла Твоєго, і будь ласкавий згодом з Твоєї волі, а дари цього спокоєм і єдності. Ти живеш владариш на віки вічні. Аминь. Спокій, Паненька, завсяди буде з нами. И с Духом Твоим. Дайте ближнему знак, супокою. Благословленные, покликанные на вечернюю. Пане, я не вартий, так Ты войшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Пане, Ти дав накази свої, як ми пільно їх виконували. О, як шляхи мої вели мене до заховання Твоїх постановлень.
Спел номер 27. Спел номер 30. Ти, Бог, ти нам хліба
молимся. Боже наш Ойче, завсюди підтримливай Твоєю лапомогою Ти, го узмацняєш своїм сакраментом. Як ми, дякуючи таємницям, у яких удільничаємо, спознали в нашому житті плен откуплення, раз Христа, Пана нашого. Дорогі парафіяні, шановні гості, щиро дякую за супольну молитву. Ми дякуємо за прибирання каплиці, за складне дарування, керування на будову костьолу, всіляку іншу допомогу. Хай Бог узнагородить своїм благословенням і наповняє ваше серце потрібними ласками. На тим тижні в літургії костьола понеділок успомин святого отця Піо з Петрельчин. У п'ятницю успомин святого Вінцента де Поля, презвітера. Запрошуємо на суботник каля каплиці, який відбудеться 28 вересня о 10 годині. Наступну суботу, о 10 годині. Коли надвор'я дозволить, то прибираємося каля каплиці. Кожну середу запрошуємо на катехезу для дорослих. В цьому році тема «Познай наново свою віру», розважаючи звіст катехізиса католицького костьола. Сердечно запрошуємо, початок в середу 19:45, тобто після святої імши вечорової. Ось новий номер «Слово життя», коли ласка захоче, на читання католицької преси. Розпочалася вже катехеза дітей, молоді. Хтось ще раптом записаний, то ще шанс. Так само кошти такі вже можливості, ще парафіальні групи, інформаційні, скаутські, міністрантські, хорові, інші. Так само ще запрошуємо. У кастричнику вже розпочнуться споткання міністрантів, споткання молоді студентської, працюючої. Тому запрошуємо, як вже уваходить у цей час, так само, може хтось ще хотів би долучатися до різних фармаційних супольностей нашої парафії. Всім юбілятам, іменинникам надходячого тижня найліпше пожадання, здоров'я, спокою в ваших серцях, сім'ях і шматликів Божих, ласка, опіки Найсвятейшої Панни Марії. Прийміть дар Божого благословення. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Всемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокої Христа. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь з нами обороною, супроть спокусов і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутністю Божою, скинь у пекло шатана і інших злих духов, які на згубу душ смиють по світі. Амінь. Найсвятейшее серце Єзуса, Змилуйся над нами, беззаганне серце Марії, будь нашим порятунком, Святий Архангеле Михайле, молися за нас. Спел номер 200.